не ўсе ведаюць пра тое, што ў Гомелі збіраюцца збудаваць самую сапраўдную лыжаролерную трасу. Грамадскія абмеркаванні аб'екта, які ўзнікне на беразе вяслярнага канала ў Новабелецкім раёне, скончыліся акурат 14 кастрычніка. Ну а калі хтосьці забыўся, як у нас праходзяць грамадскія абмеркаванні, то я нагадаю. На працягу некалькіх тыдняў адміністрацыі Новабелецкага раёна вісела мапа, на якую была нанесеная будучая траса, і азнаёміцца з ёй можна было толькі жыўцом, то бок прыйсці, падысці і разгледзець. Чамусьці на сайце самой адміністрацыі гэтую выяву у добрай якасці не размесцілі. Ну, а далей все па старынцы. Пішыце свае заўвагі ў электроннай альбо пісьмовай форме і іх нібыта разглядаюць на адмысловай нарадзе. Па старадаўнім звычаі тэкставае апісанне будучага праекта было вельмі сухім. Напрыклад, можна было даведацца, што ў даўжыню будучая траса, якая размесціцца менавіта вось тут, складзе прыкладна 1,5 кіламетры. На ёй размесцяць біятлоннае стрэльбішча на 24 мішэні, разборныя трыбуны, паркоўку ды пад'язную дарогу. Уздоўж самога вяслярнага канала яшчэ зробяць наўпроставую, прамую, лыжаролерную і роварную трасу. Праўда, пра яе даўжыню чамусьці тактоўна змаўчалі. Ну і праўда, навошта нам ведаць, колькі новай пліткі пойдзе на яе ўзвядзенне? Захацелася сапраўдных грамадскіх абмеркаванняў? Не, гэта не ў Гомелі. Будаваць гэты аб'ект будзе... Ну, канешне, наш улюбёны УКС, Управление капітальнага будаўніцтва. Яны ж заўжды бяруцца ў нас за ўсе аб'екты, на которых можна праявіць сваё майстэрства па будаўніцтве. А вы што падумалі? І можна, канешне, парадавацца. Вось, будзе нарэшце новы круты аб'ект. Можна будзе прыехаць сюды і адпачыць з сям'ёй, пакатацца на гэтай трасе. Але ў мэтах будаўніцтва гэтага аб'екта, акрамя правядзення спаборніцтваў для гомельскіх і сталічных спартсменаў, значыцца таксама і правядзення спартова-аздараўленчых мерапрыемстваў для гараджан і платныя паслугі. Нечакана, так? У апісанні ёсць таксама звесткі аб тым, што ўсю тэрыторыю агародзяць адмысловым металічным плотам. Таму трапіць на яе так проста не будзе магчымасці. На гэтым нечаканасці не сканчаюцца, і колькасць пытанняў толькі расце. Вось, напрыклад, газета «Савецкі раён» яшчэ ў 2016 годзе паведамляла, што ўзвядзенне лыжаролернай трасы паводле новага генплана Гомеля плануецца за медгарадком. Адкрываем гэты самы генплан з сайта гомельскага гарвыканкама і сапраўды знаходзім там тую самую трасу. Яна вельмі добра прамаляваная. Чаму ў выніку яе вырашылі перанесці з медгарадка на вяслярны канал? Адказ на гэтае пытанне можна было б атрымаць, калі б адміністрацыя Новабелецкага раёна, акрамя выстаўлення мапы будучага аб'екта, правяло яшчэ ягоную прэзентацыю, дзе архітэктары і чыноўнікі распавялі ўсю перадгісторыю, чым яны рухаліся, як яны запланавалі гэтую трасу, як яе будуць выкарыстоўваць гараджане. Проста пытанняў назапасілася вельмі шмат. Напрыклад, чаму у нас так шмат грошай ідзе на фінансаванне вузкаспецыялізаваных аб'ектаў? Чаму ад іх нават пасля сканчэння ўсіх будаўнічых прац няма вялікай карысці для гараджан? Напрыклад, спартыўная база на вяслярным канале. Вось яе ўзвялі, але ці становяцца спаборніцтвы, якія праводзяць там, сапраўднай гарадской падзеяй, як гэта бывае ў іншых гарадах? Ці прыходзяць туды простыя гараджане, каб падназіраць за спартсменамі, якія спрабуюць даказаць сваё майстэрства? У астатнім у нашым горадзе хапае месцаў, дзе пры значна меншых фінансавых укладаннях можна было б дасягнуць значна большага эфекта для ўсіх нас. Напрыклад, дабудаваць пешаходна-роварную сцяжынку ад Новабеліцы да Каранёўкі. Вы памятаеце, што ў траўні гэтага года мы разам з урбаністычнай ініцыятывай «Смарт Гомель» стварылі петыцыю, у якой заклікалі мясцовыя ўлады падоўжыць ужо існую сцяжынку да самой Каранёўкі, бо зараз яна сягае толькі да чыгуначнага пераезда. У выніку пад петыцыяй падпісалася каля 400 чалавек, але ўлады адказалі толькі: у нас няма сродкаў і не прадбачыцца, мы гэтым займацца не будзем. Пры гэтым рэалізацыя гэтай ідэі дазволіла б стварыць сцяжынку, на якой можна было б праехацца на ровары праз лес прыкладна 6,5 кіламетраў ад Новабеліцы да Каранёўкі, дзе знаходзіцца цудоўная паляўнічая сядзіба Паскевічаў. Альбо дзе вось у нас гомельцы любяць актыўна бавіць час у цэнтры нашага горада? Адказ на гэтае пытанне нам можа даць нават фітнес-трэкер Strava, які актыўнасць усіх сваіх карыстальнікаў выкладвае на адмысловую мапу. Так вось, іх мапа паказвае, што гомельцы вельмі актыўна любяць узімку катацца на тых жа самых лыжах за сажом у лесапаркавай зоне. Зрэшты, прыходзяць яны сюды і на прабежкі, і проста каб пакатацца на ровары. У 90-е нулявыя гады тут збіраліся палепшыць інфраструктуру, добраўпарадкаваць сцяжынкі, палепшыць тутэйшае пакрыццё, паставіць спраўныя слупы, дзе паўсюль працуе асвятленне. Але грошай на гэта чамусьці дагэтуль няма. Не, галоўнае, на новую плітку ў цэнтры горада альбо на прыбіральню за 750 000 даляраў на набярэжнай у іх хапае грошай, а на гэта не. Пры гэтым зразумейце, я не супраць лыжаролернай трасы ў Гомелі як такой.
Я вельмі добра разумею, што мясцовым спартсменам яна сапраўды неабходная. Але мне, як жыхару горада над Сажом, хацелася б таксама, каб нашыя фінансы ішлі не толькі на такія буйныя і вельмі модныя аб'екты, а таксама і на тое, што можа прынесці карысць для ўсіх нас. І калі нашыя чыноўнікі альбо архітэктары збіраюцца будаваць нейкія падобныя аб'екты, то мне хацелася б, каб працэдура грамадскіх абмеркаванняў у нас працавала па-чалавечы. Каб з усімі выявамі можна было азнаёміцца таксама на сайтах адміністрацыі, а не толькі на раздрукаваным стэндзе ў ейным фае. Каб тэкставае апісанне было поўным і змяшчала ўсю перадгісторыю і будучыню дадзенага аб'екта, а не толькі сухую інфармацыю. Каб кіраўнікі нашага горада нарэшце навучыліся весці дыялог і хаця б годна прэзентаваць свае ідэі. А гэта тое, да чаго ўсім нам трэба імкнуцца. І галоўная зброя ў гэтым не быць абыякавым. Таму сачыце за тым, што адбываецца ў вашым горадзе. Пішыце звароты, задавайце пытанні і ўключайцеся ў дыскусіі. Далучайцеся да мясцовых актывістаў і гарадскіх ініцыятыў. Толькі ад нас з вамі залежыць, якім быць Гомелю ў будучыні. Таму давайце аб'ядноўвацца. Ці з'явіцца на вяслярным канале лыжаролерная траса, пакажа цяпер толькі час. Прынамсі, я свае заўвагі падчас грамадскіх абмеркаванняў дасылаў. Не забывайце падпісвацца на канал, тады вы заўжды будзеце ў курсе ўсіх цікавых тэмаў развіцця нашага горада.